Здравствуйте, девчонки и хлопчики. Прывітанне, сябры. Салют! Ух ты, Кася, а это что за малюнки? Не познаете? Это ж вы! Мы? Мы? Так. А чаму я зялёны? Ну, просто я тебе так бачу. Мне здаецца, тебе трэба перафарбавацца ў зялёны колер. Будзе прыгожа. У траве можна хавацца. Ну, не ведаю. Я ж не конік табе. А гэта мусіць я? Ага. А чаму я выглядаю так? Нібы месяц не прычэсвалася. Ты нічога не разумееш. Гэта прычоска да конкурса «Стох 2018». Нешта я не памятаю, как збіралася удзельнічаць у ім. Затое, калі надумаеш, будзеш ведаць, што рабіць. Ну не, мне гэта не падабаецца. І мне. Але чаму? Бо гэта нейкія карыкатуры, а не партрэты. Мы не хочам, каб нехта нас такімі бачыў. Знімай. Ну вы зусім жартаў не разумееце. Вам што, крыўдна? Вельмі. І каб ты гэта зразумела, мы з Біятай намалюем твой партрэт. Так, а ты пакуль з гледачамі мультфільм паглядзі. Ну добра. Ха, я нават і не падумаю крыўдзіцца. Ха-ха-ха. Сябры, спяваем і танцуем разам з Буронкай Дашай. Ха-ха-ха. Ой, добра, я натанцавалася. Алесік з Біятай усё мой партрэт малююць. Ха-ха-ха. Думаюць, што і я жартаў не разумею. І пакрыўджуся, як яны. Ой. Ну што? Усё, готово. Цікава, цікава. Што там? Всё? Усё. Ой! Что такое, Касечка? Табе нешта не падабаецца? Ну як жа? А чаму я жоўтая? Мы тебе так бачым. І калі ты перафарбуеш у гэты колер, табе будзе лёгка хавацца між лімонамі. Не разумею! На што мне ў іх хавацца? А што ў мяне за тайфун на галаве? По-моему, классно. Калі ты надумаеш удзельнічаць у конкурсе «Ураган 2018», табе не давядзецца нічога прыдумваць. Вобраз ужо ёсць. Смешна. А вусы мне на што? Для прыгажосці. Ну, шо не. Вусы гэта перабор. Зніміце зараз жа гэты крыўдны партрэт. А што такое, Касечка? Мы ж проста пажартавалі, як і ты раней. Ага, але тады мне здавалася, што гэта весела. А цяпер не. А ведаеш чаму? Здагадваюся. Бо раней я думала толькі пра сябе, а зараз зразумела, што не пашкодзіла б пра іншых падумаць. Правильно. Жарты – гэта калі ўсім весела. А як камусьці крыўдна, гэта ўжо не жарты. Ну, цяпер я гэта зразумела. Прабачце мне. І ты нас прабач. Мы просто хацелі, каб ты сама адчула. І я цудоўна ўсё адчула. Таму хопіць на сёння мастацкіх эксперыментаў. Знімаем усе партрэты. З задавальненнем. А мы паглядзім пакуль чарговы мульцік. Не выдавайте мяне! Я такое придумала! Вось, гэты след я сама зрабіла. Вялікі, правда? Ой, Лесік і Біята ідуць, хаваюся! Зараз будзем чай піць. А дзе Кася? Хто ж яе ведае? Біята, глядзі! Што гэта? След? Падобна. Напэўна, Кася нешта прыдумала. Падыграй мне. Добра. О, які вялізны след!
І чий жа ён можа быць? А раптам тут праходзіў великан. А можа, гэта снежны чалавек да нас завітаў? І праўда, снежны чалавек. Як я не здагадаўся. Тады ў мяне да яго шмат пытанняў. Якіх? І дзе ён так хаваецца, што яго ніхто не знойдзе? Які ў яго рост? І ці ёсць у снежнага чалавека сябры? Сапраўды, пытанняў шмат. Тады я раю табе. І што яны там шэпчуцца? Толькі цукерку не забудь. Добре. Ну што, Мията, пойдзем яшчэ заварнік прынясем. Пойдзем, Лесік. Пайшлі. Бачылі, як яны здзівіліся, калі мой след убачылі. А што яны цікава там паклалі? О, цукерачка! Хай думаюць, што я ёсць снежны чалавек з'еў. Ой, што гэта? Выпусціце! Папаўся снежны чалавек. Толькі нейкі ён маленькі. Давай паглядзім на яго. Ку-ку! О, Кася, прывітанне. Вось так, значыцца. Здагадаліся, так? Даўно, але нам спадабалася твоя гульня. Вось мы і падыгралі. Дарэчы, зараз мультфільм пачнецца, хоць і не пра снежнага чалавека, але блізка да таго, пра першабытных людзей. Будзем глядзець і чаем частавацца. А зараз давайте гулять. Давайте. У што? У «Отгадай, чий хвост». Я буду показывать вам частку фотографии жывёлы, где видать только яе хвост. А вы повинны будете сказать, кому ён належыць. Мне падабаецца. Давайте пачынаць. І вы, сябры, адгадвайце разам з намі. Вось вам першая загадочка. Ну, чый гэта хвост? О, рыжы прыгожы хвост. Ён можа належыць толькі... Давайте разам. Лісе! Правильно, молодцы! Але гэта было лёгкае заданне для разминки. Вось вам больш складанае. Полосаты хвост. У каго? Нешта такое знаёмае. Ну, калі не ведаеце, можете здавацца. Ну не, мы адгадаем. Калі што, нам гледачы дапамогуць. Праўда, сябры? Што? Што вы кажаце? А, сапраўды. Яны кажуць, што гэта хвост янота. Так, Кася? Угадалі! Ура! Тады трэцяе заданне. Самае складанае. Чый гэта хвост? Прыгожы, узорчаты. Можа, гэта хвост малпы? Ды не падобны. Гэта болей нагадвае нейкую змею. Думаеш? Сябры, а вы як лічыце? Згодныя з Біятай? Чуеш? Згодныя. Тады так і адкажам. Кася, мы думаем, што гэта змея. Так, але якая? Ну, звычайная. Не, незвычайная. Даю подказочку. Яна вялікая. Ну, Тады гэта ўдаў? правильно. І вы тройчы малайцы. Ну, як вам гульня спадабалася? Вельмі, дзякуй табе. Калі ласка. А я яшчэ і мульцік для вас падрыхтавала. Якраз пра ўдава і яго бабулю. Пра бабулю ўдава? Як цікава. Дык давайте глядзець. Давайте. Ну вось і падышла да завяршэння наша ранішняя сустрэча. Наперадзе новы дзень і шмат цікавых падзей. Правядзіце яго весела. Гэтага мы вам і жадаем. Да пабачэння. Мы, як заўсёды, сустрэнемся зранку У нашым добраранку! Бывай!